Земля безводная, пустая земля, засохла без Тебе. Мой Боже, Тебе шукаю зранку, скажи мне, понятий де. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. Боже, шукаю я, Боже, шукаю я Тебе, мой Бог. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вось слуга верны і разумны, якога Пан паставіў над сваёй сям'ёй. Сёння Касцёл святы адзначае урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Молімся за ўсіх, хто носіць імя Юзаф, Юзефа, дзень іх апекуна. Ахвяру святой мшы складаю в інтэнцыі Пану Богу вядомай, каб мы годна малі скласці гэту найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашего. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше
бо тільки ти святий, тільки ти наш пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Молимся. Усемогутный Боже, Ты отдал Своего Сына, Его Наисвятейшую Мать и подверную опеку святого Юзафа. Раз Его заступництва учини, как Твой костел нестомно клопотимся про збавление свету. Раз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог празднусе веки вечные. Amen. Читання другої книги Самуеля. У тыя дні пан скіраваў да Натана наступныя словы: «Ідзі і скажы слузе майму Давіду, так кажа пан, калі ж скончацца твае дні, і ты спачнеш з бацькамі сваімі, тады я абуджу пасля цябе патомка твайго, які выйдзе з улоння твайго, і мацую ягонае валадарства. Ён збудуе дом майму імені, а я ўмацую трон яго панавання навекі. Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам. І будзе непахісным дом твой, і валадарства тваё, навекі перад абліччам маім, і трон твой будзе умацаваны навекі». Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Його потомство буде тривать вічно. Його потомство буде тривать вічно. Милосердность Пана буду схвалять вечно, с поколения в поколение буду обвещать. Верность Твою устами моими, бо сказал, навеки заснована буде милосердность. На небесах умацуешь верность свою. Яко потомство будет тривать вечно. Я заключил заповедь с выбранным моим, присягну Давиду слузе моему, навеки умацую потомство Твое, и трон Твой установлю с поколения в поколение. Яко потомство будет тривать вечно. Ён будзе кликать мяне, Ты мой Отец, мой Бог и скала моего збавлення. Навеки заховаю для Яго мою милосердность, и буде непохисным заповед мой с ним. Яко потомство
Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Браты, обещание Абрагаму и потомству ягоному, что и он будет спадкоемцем свету, было дадено не законом, але праз справедливость веры. А праз веру, каб яно было дарами ласки, каб яно было пэўным для ўсяго потомства. Не толькі для тых, хто абапіраецца на закон, але і для тых, хто трымаецца веры Абрагама, які ёсць айцом усіх нас, як напісана: «Я паставіў цябе айцом многіх народаў, перад абліччам Бога, якому ён паверыў, як таму, хто жыўляе мёртвых і кліча да існавання тое, чаго не існуе». Абрагам, насуперак надзеі, паверыў з надзеяй, што стане айцом многіх народаў, паводле сказанага: «Такое будзе потомство твоё». Таму гэта і залічана яму як справядлівасць. Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Счастливы, кто живет в доме Твоем, Пане, и они будут прославлять Тебе вечно. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. Якуб быў бацькам Юзафа, мужа Марыі, ад якой нарадзіўся Езус, званы Христом. Такім было нараджэнне Езуса Христа. Пасля заручынаў маці ягонай Марыі з Юзафам, перш чым пачалі жыць разам, яна зачала ад Духа Святога. Юзаф жа, муж яе, будучы справядлівым і не хочучы зняславіць, хацеў патаемна адпусціць яе. Калі ён надумаў гэта, вось анёл Пана з'явіўся яму ў сне і сказаў: «Юзефе, сыне Давіда, не бойся прыняць Марыю, жонку тваю, бо зачатае ў ёй ёсць ад Духа Святога. Яна ж народзіць сына, і дасі яму імя Езус, бо ён збавіць народ свой ад ягоных грахоў». Абудзіўшыся ад сну, Юзеф зрабіў, як загадаў яму анёл Пана, і прыняў жонку сваю. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Сядьце на хвілінку. Вера, любоў, надзея. Гэта стрыжань жыцця святога Юзафа і ўсяго хрысціянскага жыцця. Асвячэнне святога Юзафа нібы выткана з гэтага перапляцення вернай любові, любячай веры і даверлівай надзеі. Сёння касцёл азначае свята святога Юзафа, абранніка Марыі. Гэта радосная нота сярод строгасці Вялікага посту, але радасць гэтага дня не з'яўляецца перашкодай для далейшых крокаў на шляху навяртання адпаведнага Вялікаму посту. Добры той, хто, узняўшы позірк, імкнецца злучыць сваё жыццё з Божым планам. І добры той, хто, гледзячы на іншых, заўсёды імкнецца пазітыўна тлумачыць усе іх учынкі і абараняць іх добрае імя. У абодвух выпадках дабрыні святы Юзаф прадстаўлены нам як узор дабрыні ў сённяшнім Евангелі. У Бога ёсць любячы план для кожнага з нас, таму што Бог ёсць любоў. Але жыццёвыя цяжкасці часам перашкаджаюць нам адкрыць гэта. Лагічна, што мы скардзімся і супраціўляемся прыняццю крыжа, які дае нам Бог. Святому Юзафу таксама было нелёгка. Калі ён убачыў, што Марыя яшчэ да таго,
як яны пачалі жыць разам, была цяжарная ад Духа Святога, і ён вырашыў патаемна разарваць іх шлюбны кантракт, аддаліць яе. І ў той жа час, калі ангел Пана з'явіўся яму ў сне, адкрыўшы, што ён будзе законным бацькам дзіцяці, ён адразу прыняў гэта і ўзяў сваю жонку да сябе. Вялікі пост – гэта добрая магчымасць даведацца, чаго Бог чакае ад нас, і ўмацаваць наша жаданне увасобіць гэта ў жыццё. Будзем маліцца Богу пра заступніцтва мужа Марыі, як мы молімся падчас святой імшы, каб мы маглі рухацца наперад па нашым шляху навяртання, пераймаючы святога Юзафа ў прыняцці Божай волі і практыцы міласэрнасці да бліжняга. У той жа час памятаем, што ўвесь святы касцёл у даўгу перад Найсвяцейшай Паннай Марыяй, бо яна прыняла словы Бога і нарадзіла Хрыста, і пасля яе святы Юзаф таксама найбольш варты нашай удзячнасці і павагі. Святы Юзаф такая асоба, пра якую Святое Пісанне толькі узгадвае 3 разы, але не запісана ніводнага слова святога Юзафа, каб ён нешта казаў. З апокрыфаў, у апокрыфах мы чытаем, што на пахаванні святога Юзафа быў сын Езус і была Марыя. І для гэтага святы Юзаф з'яўляецца апекуном добрай смерці, апекуном тых, хто зыходзіць з гэтага свету у вечнае жыццё, на суд Божы. Які можа быць большы апякун, які так блізка Езуса і ў пахаванні якога ўдзельнічаў сам Божы Сын? Няхай жа постаць святога Юзафа будзе для нас прыкладам для кожнага таты у сям'і той апекі, вернасці, адданасці, працавітасці. Хай жа будзе для кожнага з нас, для мужчын, для жанчын, тым натхненнем да таго, каб мы верна служылі Богу усе. Бо ў той вернасці крыецца наша вера, крыецца наша любоў і наша надзея. Амен. Святкуючы урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі, які служыў Хрысту і яго маці, а сёння умацоўвае касцёл і абараняе яго сваім заступніцтвам, молім Бога, Айца Ўсемагутнага. Молімся за Христовы касцёл, каб святы Юзаф умацоўваў яго ў пакорным служэнні ўсім людзям. Табе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб ён скіроўваў людскія сэрцы на шлях праўды і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу парафію, каб праз заступніцтва святога Юзафа жыццё яе вернікаў садзейнічала рэлігійнай аднове ў нашай айчыне і ва ўсім касцёле. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб захаванне Божага закону было для іх крыніцаю шчасця і спакою. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх, каго Бог паклікаў да вечнасці, каб праз заступніцтва святога Юзафа яны маглі сузіраць Хрыста ў вечнай хвале. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб, наследуючы святога Юзафа, мы сваёй працай умелі праслаўляць Бога. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыях, з якімі мы прыйшлі на гэту святую імшу. Цябе просім. Молімся аб супакоі ў свеце, Цябе просім. Молімся за вязняў, асаблівым чынам за Іосіфа, за ксяндза Анатолія, каб добры Бог умацоўваў іх у вере, надзеі і любові. Цябе просім.
Усемогутный вечный Боже, Ты доручил святому Юзефу клопот об святой сям'і. Выслухай наши молитвы, ученик, каб праз яго заступніцтва ўсё чалавецтва жыло у спакоі і атрымала Твоё благословление. Праз Христа, Пана нашага. Аминь. Благословенный по небу Иисус, святому тримали хлеб, плод земли и працы, роб людський, накоренный ответ. Щасливый, кто есть под опекой патрона доброго Юзефа, боязин, хай не питается Юзеф им застается ёсть прим. Пречь иди, злая марность свету, губишь ты, светлые все меты. Маю я верного Юзефа у житті, лепшая опека ёсть при мне. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Боже наш Отче, святый Юзеф, отданный с любовью служил Твоему Сыну, народженному с Панной Марией. Учини, как мы по Его прикладу с чистым сердцем служили пред Твоим алтарем. Праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. Гору сердце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо. Соправді годно это и справедливо, слушно и избавенно. Как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку, Пане святый Ойче, усемогутный вечный Боже. И как мы складали Тебе належную хвалу, благословляли Тебе и прославляли, означаючи урочистость святого Юзефа. Ты этого справедливого человека дал Богородице и Панне, як я и обранника, як верного и мудрого слугу, зробив головою святой сям'ї. Копье натулив батьковскую опекою зачатого Духа Святого, Твоего одинородного Сына, Иисуса Христа, нашего Пана. Праз Его Твою величь прославляють хори анёлов, якие завсёды радуются перед Твоим обличием. Просим, кабы наши голосы долучились до их разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутний,
земля, полная хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў тая падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего преступления. Успоминаючи смерть и мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючых тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его в любови разом с Папом нашим Львом, Біскупом нашим Юзафом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія поснули в надеї на воскрешение, и про усіх, хто Твою ласку дышаў з этого свету. Дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечному єдності со Святейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзафом и Обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводи
Пане, збав нас ад усяго злога. Дай ласкаво супакою дні наші, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Ісу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам, просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокою сим нам, Боже, спокою сим нам, доброзычливо руки потиснем соседям, всем усмехнемся, будем навек собраны. Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Приди, мой Збавца, о милый Иисус, Тебе на муки уже не отдам. Я притулюся до Твоего сердца и пригорнуся до Твоих ран. Я притулюся до Твоего сердца и пригорнуся до Твоих ран. Приди, мой Збавца, о милый Иисус, Тебе крыш нести я уже не дам. Возьму тяжкий крыш на свои плечи и на Голготу не сбуду сам. Возьму тяжкий крыж на свои плечи и на Голготу не сбуду сам. Приди, мой Збавца, о милый Иисус, бо Ты мой добрый Отец и Пан.
таким, як я. Прийти мой збавця, о милый Єзу, Тебе поклон я земний принес, вянок зливаю я своего сердца з молитвою щирих і горьких слез. Вянок зливаю я своего сердца з молитвою щирих і горьких слез. Молимся. Ласкавый Отче, во урочистость святого Юзефа Ты собрал семью Твоих верных вокруг своего алтаря и умацовал хлебом евхаристичным. Отуляй нас завсёды Твоей отцовской опекой и повеличу нас дарить Твоей ласки. Праз Христа Пана нашего. Сегодня четверг. В нашем костеле разом з урочистостью святого Юзефа назначаем экстацийный костел и будем спевать черговую частку песню «Жальбы». Вітаю так само усіх тих, хто являється пілігримами, это великий апостол, наведывая экстацийные костелы, как потом отрымать отпуст. И сегодня у нас першая частка пісня «Жальби», зараз виставлення, потім пісня «Жальби», потім розважання, яке присвячено юбілейному году святого Францишка. Перша частка. Перша. І, чекайте, а може не перша? Сегодня 19, другая частка. Так, дякую. Я поглядів на минулу. І потім благословення святим сакраментом, і хто приїхавши з інших парафій, з тими картками, потім заходить у захристу, яка там розписатися і поставить печатку. Зараз пісня на виставлення. О, збавче, гостия, нам брамы неба отчини, хоть люди бросит нам, дай моготы силу нам спаси. Один у Тройцы, Бог святый, Тебе хвала у кожний час, войчину вечную веди, дари життям безконцим нас. Песни жальбы заспевайте, сердце болем наполняйте, сердце болем наполняйте, в очи плачьте, як криницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. Навод солнца, месяц, зоры, сумно светят с ним
У другой частцы разважанняў над мукою Пана будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад несправядлівага прысуду ажно да ўкаранавання цернем. Гэтыя раны знявагі ахвяруем Пану, просячы супакою для нашай айчыны, згоды паміж народамі, а для нас саміх прабачэння грахоў, паратунку ад зямных няшчасцяў, асабліва ад пажару, голаду, вайны і заразы. Зараз у часе песняў жальбы я буду спавядаць. Грешники, гляньте на покуты Пана, за грех ваш тяжкий, и Он приймає рани. Не дай скотам ранить Пана болем, а злая воля Створцу сусвіту судять люди власно, б'ючи нять кпини, ображають моцно, в уснах зболілих не откриває, мовчки триває. За грехи світу Єсуса відчують, грешним подолю навіки рихтують. Кров, що збавці, а собі стякає, світ вибавляє, світу гординя вінчить скроні рожай, на голову Пана льохняно колючий, плаща продає Єсусу для жарта, злосная варта. Єсу мой Пане, дай мне покаяние, как мне спознать в счастье навертания наши правины, смыемы слезами, жалься над нами. Єсу, на суді собрать правди, хоть бы невинным злочинцем названы. Єсу, милый Пане, Єсу, от людей
животворные святые, мне на сердце поклади, мне на сердце поклади. Бачу сина, як ороє, зірки моцно ранять скроні, кров стякає по грудях, кров стякає по грудях. Маті, бачиш сина в муках, ти не будь одна окутах. Дай мне спаснать твой боль, дай мне спаснать твой боль. Як же мне той бедной мати сыном крышно плечи взяти, поднести с ним хоть крок, поднести с ним хоть крок. Мати ласки и любови, буду плакать я с тобою. Хочу делить с тобой, боль хочу делить с тобой. Який за нас терпів рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Який за нас терпів рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Який за нас терпів рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Як узгадував, переживаючи, можна сісти, як узгадував, переживаючи 800-годдя святкування юбілею святого Францішка, ми розважаємо життя святого Францішка. Перед гэтым мінулым тижні ми розважали про адносіни Францішка і Марії. А сьогодні хотів би розважати життя Еўхарыстыі. Францішак – гэта не толькі чалавек свайго 13 стагоддзя, але чалавек, патрэбны ў 21 стагоддзі. Часта можна пачуць тэрмін «другі Хрыстус», «альтер Хрыстус» у дачыненні да святого Францішка Асійскага. Гэта, безумоўна, мае шмат агульнага з гэтым, напрыклад, стыгматы ран Хрыста, якія святы насіў на сваім целе, і яго вернае наследаванне Хрыста, як чытаецца ў Евангелі. Але, магчыма, найбольш падобным да Хрыста робіць Францішка яго жыццё у Эўхарыстыі. Касцёл надаў яму ганаровы тытул «Францішак бедны і пакорны». І гэтая пакора святого Францішка дазваляе яму са святым гонарам казаць, што ён веснік вялікага валадара Хрыста. У часы, якія жыў святы,
Тэрмін веснік азначаў пасланніка, які абвяшчаў важныя ўказы або падзеі ад імя кіраўніка. Такім чынам, святы Францішак, які часта скардзіўся, што каханне не кахаецца, а чуў сябе пакліканым адкрыць не толькі сваім братам, але ўсім вернікам найвялікшую таямніцу кахання, якая адбываецца ў Эўхарыстыі, і ў якой сам Езус Хрыстус запрашае да ўдзелу. Такім чынам, у форме напамінання святых Францішак звяртаецца да гэтага паслання. Магутныя словы Францішка. Усе, хто бачыў Пана Езуса паводле чалавечай прыроды, але не бачыў і не верыў паводле духу і боскасці, што ён сапраўдны Сын Божы, асуджаныя. Гэтак жа асуджаныя усе, хто бачыць сакрамент цела Хрыста, які здзяйсняецца словамі Пана праз рукі святара пад выглядам хлеба і віна, але не бачыць і не верыў паводле духу і боскасці, што гэта сапраўды найсвяцейшае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Сам Усявышні сведчыць пра гэта словамі: «Гэта цела маё і кроў мая, кроў новага запавету. Хто есць цела маё і п'е кроў маю, мае жыццё вечнае». Гэта дух Пана, які жыве ў верніках, прымае найсвяцейшае цела і кроў Пана. Усе астатнія, хто не ўдзельнічаюць у гэтым духу, але прымаюць яго, ядуць і п'юць, суд сабе абвяшчаюць. Сыны чалавечыя, дакуль вы будзеце жыць з цвёрдымі сэрцамі вашымі? Чаму вы не прымаеце праўды і не верыце ў Сына Божага? Вось ён штодня прыніжае сябе, як тады, калі сыходзіў з валадарскага трону ва ўлонне Дзевы. Штодня ён прыходзіць да нас у пакорным вобразе, штодня ён сыходзіць з улоння айца да алтара ў руках святара. І як ён з'яўляецца святым апосталам у сапраўднай плоці, так цяпер ён з'яўляецца нам у святым хлебе. Гледзячы сваімі фізычнымі вачыма, яны бачылі толькі яго цела, але верылі, што ён Бог, таму што бачылі яго вачыма духу. Гэтак жа і мы, бачачы хлеб і віно сваімі фізычнымі вачыма, можам бачыць і цвёрда верыць, што гэта яго жывое і сапраўднае найсвяцейшае цела і кроў. І такім чынам Пан заўсёды са сваімі вернымі, як ён сам кажа: «І вось я з вамі да сканчэння веку». Святы Францішак спалучае самую вялікую павагу да Эўхарыстыі з выключнай павагай да святароў. З аднаго боку, у спецыяльных лістах ён рашуча заклікае іх годна выконваць свае святыя абавязкі, з другога заклікае вернікаў шанаваць і паважаць святароў за годнасць, якую яны маюць. Айцец Гілярын, францішканец, піша: «Вера Францішка праз крыштальнае шкло манстранцыі на алтарным абрусе і на языку камуніі бачыла ўсю веліч асобы і дзейнасць таго, хто калісьці хадзіў па краях Юдэі і Галілеі, і каму ён абяцаў служыць па-рыцарску. Гэтая незразумелая таямніца і гэтая бясконцая дабрыня выклікаюцца святаром ад мінулага аж да сучаснасці, ад вышынь нябёсаў да самага нізкага і беднага сэрца. Гэтая думка захапляе і па-чалавечы незразумелая. Францішак быў настолькі узрушаны ёю, што праз усё сваё жыццё імкнуўся любіць і шанаваць эўхарыстычнае святарства. Таму і ў пасланні да вернікаў у сваім запавеце ён піша: «Мы павінны часта наведаваць касцёлы і паважаць духавенства не столькі за іх саміх, бо яны могуць быць грэшнікамі, колькі за іх становішча і служэнне найсвяцейшага цела і крыві Пана нашага Езуса Хрыста, якія яны асвячаюць на алтары, самі прымаюць і ўдзяляюць іншым. І няхай усе мы будзем глыбока перакананыя, што ніхто не можа быць выратаваны, як толькі праз кроў Пана нашага Езуса Хрыста і праз яго святыя словы. Духавенства прамаўляе і абвяшчае гэтыя словы,
и уделяя сакраменты. Это послание до верников. И хоть святый Францішак так моцно закликає нас приймати тіло і кров Пана, спосилаючись на Євангелія, хто не єсть його тіла і не п'є його крові, не може увойти у владарство Божие. И он, тем не менш, попередживая про невартое прийняття тіла Пана, коли святий Ян Хреститель, каже святий Францішак, дрижав і не одваживався докрануться до святой голови Бога у часе хросту, яким святым, справедливым и годным повинен быть той, кто докранается руками, сердцем и вустами приймає. Пана, який больш не падпарадкоўваецца смерці, але жыве ў вечнай славе. Сёння ў эпоху саборнага літургічнага абнаўлення асноўная мэта якога наблізіць Божий народ да алтара, гэта значыць да Христа, да Эўхарыстыі, варта адкрыць свету таго, хто жыў Эўхарыстыяй святого Францішка Асійскага. Адзін з яго найлепшых біёграфаў, Тамаш Шчэлана, апісвае любоў святого Асійскага Францішка да таямніцы алтара наступным чынам. Святы Францішак гарэў кожнай фібрай свайго сэрца запалам любові да найсвяцейшага сакраменту і з поўнай асалодай захапляўся гэтай дарагой міласцю і адданай любоўю боскага збаўцы. У выпадку са святым Францішкам евангельскае выслоўе спраўдзілася літаральна і амаль фізычна. Езус у Эўхарыстыі, прыходзячы да чалавека як ежа, пераўтварае яго ў самога сябе. Такім чынам, маючы на ўвазе Езуса ў Эўхарыстыі, пакорны святы Францішак заклікае: «Падумайце, браты, пра пакору Божую і вылівайце перад ім сэрцы вашыя. Упакорцеся, каб ён узвысіў вас». І ў гэтым заключаецца сакрэт велічы найменшага з малых, святого Францішка, апостола дабрыні і міру, які ніколі не жыў сваім жыццём, а толькі Евангеліем. Перед величным сакраментом поклонимся щиро все, тратить моц старое право, Божа новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святла веры приняся, Богу вечному у Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походит, Дацу вечного светла. Амен. Молимся. Боже, Ты на святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таямницы Твоего тела и крови, как мы заўсёды адчували у сабе плён Твоего откупления, які живешь и владаришь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные.
хвилин године и годину вечности, столько разобут славен Иисус зор милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте Иисусу найсвятейшим Божьим сакраменте. Кольки хвилин в године и годину вечности, стольки разобут славен Иисус зор милости. Хвала и прославление будь у кожним моменте Иисусу найсвятейшим Божьим сакраменте. Кольки хвилин в године и годину вечности, стольки разобут славен Иисус зор милости.